Усё бліжэй і бліжэй да таго, як мой андарак будзе канчаткова ўжо дароблены. Зараз я скончваю прышываць гузікі, а потым застанецца толькі яшчэ адну стужачку па падолу пусціць. Так, з гузікамі разабраліся. Вось так, на мяжы з аксамітам я ўжо вымерала сабе стужачку, знайшла. Вось яна будзе прышыта от ось тут прыкладна вось так, каб трохі аб'яднаць вось гэтую чорную палосачку аксаміта з вот гэтымі маімі дробнымі чорнымі палосачкамі на андараку, на даматканцы. Але пакуль мне так хочацца яго прымерыць, што хай гэта стужачка яшчэ трошкі пачакае, а я ўжо вам пакажу, якая ж гэта прыгажосць, калі андарак апрануць на сябе. І вы пабачыце і вось гэтая жоўтая палосачка, которая будзе блішчэць, і маю вось гэтае маё маршчэнне, которое зробіць мне талію там, дзе трэба, і плоскі жывотик там, дзе таксама трэба, і гузічкі, ото, глядзіце, ото петелькі так нармальна закрываюцца, все добра накладаецца, все разлічана, все акуратненько, то зараз апрану. А вось ён мой андарачок, я ў ім прыгоженькая, ой, сама на себе не могу налюбавацца. І калі вось буду моцна кружыцца, то жоўтая палосачка з сярэдзіны будзе таксама мільгаць. Па вашых каментарыях я зразумела, што таксама хочацца зрабіць сабе андарак. Таму пакажу зараз, як рабіць маршчэнне. Галоўнае, што трэба правесці вось нітачку некалькі разоў па ўсёй даўжыні тканіны. Паміж уколамі голкі я рабіла не больш за 3-4 мм. То бок вось так прыкладна гэта робіцца. Калі зусім прэцызійнымі ўжо быць, то майстрыхі лічаць колькасць нітачак, то бок і праз роўную колькасць нітачак вось так голачку уколваюць. На маім андарачку, бачыце, ён такі паласатенькі, мне было даволі лёгка. Вось тут, дзе фіялетавыя, я рабіла раз, два, 3 частачкі, потым вось адну на палосачку, потым зноў раз, два, 3, адзін раз на каляровы квадратик і гэтак далей. Мне было вельмі лёгка арыентавацца. Ну, але калі аднатонная тканіна, то проста праз больш-менш роўненькія адлегласці, прыкладна 3-4 мм, робім такія вось праколы. Нітачку трэба ўзяць доўгую. Вось у мяне была даўжыня майго палотнішча на андарак 4 метры 80 сантиметраў, то я брала прыкладна каля 5,5 метраў даўжыню ніткі, бо яе нельга перарываць. Трэба на адну нітачку цэльную сабраць цалкам увесь андарак. Брала ў 2 столкі нітачкі, каб моцная была, каб потым нітачка не парвалася. Далей нам трэба прайсціся яшчэ хаця б некалькі разоў. Другі ўжо радок пад маршчэнне, прыкладна 1,5 сантиметра я адступала на андараку. Вось тут важна зрабіць, каб там, дзе была нітачка, ізноў пайшла нітачка, а там, дзе была тканіна, ізноў пайшла тканіна. То бок, вось бачыце, трэба, каб вось тут была у нас нітачка, вось, а тут, дзе тканіна, каб была тканіна засталася. То бок важна, каб яны менавіта вось так ішлі, не пераблытаць на наступным радочку. І кожны наступны таксама так трэба рабіць.